Вітаю, дорогие сябры! Сённяшнім выпуску, як і абяцала, мы з вами разгледзім некалькі няўдалых прыкладаў аўтаперакладу з рускай мовы на беларускую. У якасці ілюстрацыйнага матэрыялу я брала фрагменты тэксту з беларускіх школьных падручнікаў, каб яны былі агульназразумелымі, не надта складанымі. Першы фрагмент узяты мною з падручніка па гісторыі Беларусі за 7 клас, гэта перыяд позняга сярэднявечча. Зачытваю першы сказ. В течение первой половины XVI века значение панов рады возрастало. Пераклад. На працягу першай паловы 16 стагоддзя значэнне паноў рады ўзрастало. Адразу бачым арфаграфічную памылку. Узрастало заместо застала, і ўвогуле лепей значэнне павялічвалася. Ідзем далей. Они часто и подолгу отсутствовали в княжестве, и тогда государством управляла Великокняжеская рада. Яны часто и подолгу отсутнічалі ў князівстве, і тады дзяржавай кіравала Великокняжая рада. Замест слова ў князівстве і великокняжие мусілі быць словы княства і великокняжскае. Пэўна машына намагалася зразумець механізм утварэння беларускіх слоў, але ў яе не надта гэта атрымалася. Ідзем далей. Она занималась вопросами обороны, решала финансовые дела, вершила суд. Яна займалася пытаннямі абароны, вырашала фінансавыя справы, вяршыла суд. Ведаеце, слово вяршыла ёсць, калі я не памыляюсь, у беларускай мове, прынамсі ў слоўніку крапівы, аднак я не ўпэўнена, што яно спалучаць з словом суд. Гэта, на мой погляд, выразная калька з рускай мовы. Идем далей. Паны рады также выбирали, кто из представителей господствующей династии Ягайловичей станет великим князем. Пераклад. Паны рады таксама выбирали, кто из представников панаваненай династии Ягайловичей стане великим князем. Нема такого дзеепрыменніка, як панаваненай, трэба было перакласці пануючы. Як вы паспелі заўважыць, мы з вами знайшлі даволі шмат разнастайных памылак і арфаграфічных, і лексічных, і маўленчых, і словаўтваральных. Мне рэкамендавалі скарыстацца Яндекс-перакладчыкам як больш глыбокім, які ўлічвае кантэксты. Я паспрабавала перакласці гэты фрагмент і атрымалася не надта лепш, то бок там зашмат таксама арфаграфічных памылак, вы можаце націснуць паузу і прачытаць уважліва. Идем далей. Наступны фрагмент я ўзяла з падручніка па грамадазнаўстве за 9 клас. Зачытваю першы сказ. Самасазнание человека строго индивидуально. І пераклад. Самасвядомасць чалавека строга індывідуальна. Для беларускай мовы, акрамя фальклорных тэкстаў, не характэрныя кароткія прыметнікі. Гэта синтаксичная калька. Идем далей. Люди могут по-разному оценивать происходящее события и свои поступки, по-разному относиться к объектам реального мира одним и тем же людям. Пераклад. Люди могут по-рознаму ацэньваць адбываюцца падзеі, свае паступкі па-рознаму ставіцца да аб'ектаў рэальнага свету адным і тым жа людзям. Па-першае, не пераклала машына слова паступкі на ўчынкі, па-другое, не здолела знайсці адпаведнік дзеепрыметніку происходящее. Мусіла перакласці як частку даданую частку складанага сказа, які адбываюцца, але не змагла. І гэта пабурыла ўсю логіку выказвання. Ідзем далей. При этом каждому человеку присуща определенная степень субъективности оценки, которая может меняться в зависимости от его отношения к оцениваемому объекту. Пераклад. Пры гэтым кожнаму чалавеку ўласціва вызнаёная ступень суб'ектыўнасці ацэнкі, якая можа мяняцца ў залежнасці ад яго стаўлення да ацэньванага аб'екта. Тут увогуле бяда з дзеепрыметнікамі. Няма такіх дзеепрыметнікаў, як вызнаённая і ацэньванага, то бок пакуль праграмы не атрымліваецца перакладаць іх карэктна. Наступное, самое прикольное. Умение критически оценивать себя и свои отношения к другим людям – важная черта зрелой личности. Умение критично оценивать себе и свои адносіны да іншых людзей – важная рыса спелай асобы. Па-першае, не адносіны да іншых людзей, а стаўленне да іншых людзей і спелай асобы. Спелый яблык, спелая зерня, спелая особа. По-моему, вельмі прикольно выйшла. Вось, сталай асобы, развітай асобы, дарослай асобы і гэтак далей. Было б карэктна. Аднак не. Таксама гэты фрагмент я паспрабавала прагнаць праз Яндекс.Транслейт і атрымалася надзіва якасна і надзіва добра. Вы можете таксама прачытаць уважліва. Але ў цэлым, сябры, я гэта кажу ўсё не для таго, каб абразіць распрацоўшчыкаў машыннага перакладу. Я ўвогуле вельмі радуюся, што там ёсць беларуская мова і яна развіваецца менавіта ў гэтай сферы. Аднак будзьце вельмі уважлівыя і асцярожныя, не выкарыстоўвайце гэтак часта у сваім жыцці аўтаперакладчык. Вось, калі у вас ёсць пытанні, калі ласка, пішыце ў каментарах і пабачымся ў наступных відэа.